Вось што для Лукашэнкі, мне здаецца, і для беларускай там знешняй палітыкі відавочна такі своеасаблівы плюс, гэта тое, што руйнуецца трансатлантычны кансэнсус, што ўжо няма адзінага захаду. Прынамсі, на час кіравання Трампам. Што ім ад этого, які плюс? Ну, гэта дысананс у заходняй палітыцы, гэта магчымасць актывізаваць такіх вось трампістаў у Еўрасаюзе. Яны, мне здаецца, будуць пачуваць сябе больш смела, яны змогуць больш актыўна сабатаваць агульную еўрапейскую палітыку. І ўвогуле, усялякая такая балканізацыя, фрагментацыя захаду, гэта для Лукашэнкі магчымасць, і для Пуціна, для такіх рэжымаў магчымасць дамаўляцца сепаратна з асобнымі рэжымамі, там, я не ведаю, з асобнымі краінамі, з Орбанам, з тым жа, з такімі ж урадамі, як Орбан, якія там ёсць у Славакіі, якія будуць адчуваць, што зараз час не агульна заходніх пазіцый, а мы можам рабіць сваю заходнюю знешнюю палітыку. Я не здзіўлюся, калі з-за фактара Трампа, з-за гэтай новай моды на такі меркантылізм, у Мінску з'явіцца больш заходніх амбасадараў, не толькі амерыканскіх.